Іван Навуменко. Урывок з апавядання 17 вясной. Мне ішоў 17 год. Моя 17 вясна была вельмі багатая на цеплыню, на кветкі, на тыя цудоўныя дні, калі, здаецца, сама зямля спявае песню сонцу, жыццю, высокаму сіняму небу. Уже даўно з усіх кветак я найбольш полюбіў бэз. Бэз расцвітаў якраз у час нашых школьных экзаменаў. Букет ружова-сініх кветак заўсёды стаяў на стале, засланы чырвоным абрусам. За сталом сидзелі строгія экзаменатары, а на стале былі раскладзены акуратныя білеты. Зверху білеты былі аднолькавыя ўсе. Які выбраць? Падыходзячы да стала, я заўсёды хваляваўся. У такія хвіліны я, вядома, не звяртаў увагі на бэз, хоць і стаяў ён у мяне пад самым носам. Затое пасля экзамену пах бэзу да самага вечара п'яніў мне голову. Ніколі яшчэ бэз не расцвітаў так, як сёлета. Ён сінеў цэлымі азіркамі па садах, па лісадніках, у нашым станцыйным скверыку. Але бэз у гэтую вясну на першым часе не хваляваў мяне і не радаваў зусім. Упершыню за многія гады мне і маім сябрам не трэба было здаваць экзаменаў, бо не было і настаўнікаў, якія вучылі бы нас у школе. Адны з іх пайшлі на фронт, ваявалі пад Ржевам, а мабыць і пад Севастополем. А другія таксама не задавалі нам урокаў, бо на фасадзе нашай школы трапятаў чужы сцяг з чорнай свастыкай. У нашай школе размясціўся нямецкі камендант. Ён не думаў аб тым, што нам трэба вучыцца, камендант дбаў аб другім. Ён павесіў загад, за невыкананне якога дакляраваў адну толькі смяротную кару. Камендант абяцаў смерць кожнаму, хто захоўваў агнястрэльную зброю, хто распаўсюджваў злосныя чуткі пра непераможную нямецкую армію, хто мог паявіцца на вуліцы ў начны час.